дні, сябры. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Так, ты моя маленькая. Я зараз тобі сукеночку новую опрану, а потім кашку звару і покормлю. Янка, нейкая у тебя гульня не цікавая. Ну что там сукеночки, ды кашки, ой. У мяне прыгожая лялечка, і я б ёй клопачуся. А ты не слухай, калі табе не падабаецца. Ну, вядома, не падабаецца. Ну что гэта за компьютерные гульни с ляльками? С ними можно и так погулять. Тем больше у тебя гэтых лялек вот целая полица. Яночка, давай я лепш навучу тебе, як монстров знішчаць. Не-не-не, Топа, ніяких монстров я знішчаць не хочу. Так, вось. Чому? Гэта ж так цікаво. І не перашкаджай мне гуляць, калі ласка. Мы ж з тобой домовіліся. Один вечер компьютер твой, другі мой. Ой, ну так і было. Ты учора увесь вечер со своими монстрами змагаўся. Сёння моя чарга. Моя прыгажунечка, зараз прычоску табе новую зробім і будзем вечераць. Немагчыма слухаць. Ой, ну навошта я згаджаўся гуляць па чарзе? Да заўтра так доўга чакаць. Трэба нешта прыдумаць. Прыдумаў. І як заўсёды геніяльна. Яночка! Чаго? Ты ўвесь час мне перашкаджаеш, а гэта няветліва. Вот, якраз про ветливость я и хотел с тобой поговорить. Яночка, тебе ж подобаются выхованные детки? О, безумоўна падабаецца. И коли тебе об нечем ветливо попросить, ты ж не сможешь отмовить? Ну, залежыць ад таго, пра што папрасіць. Про нейкую дробязь. О, калі пра дробязь, дык не адмоўлю. Чаго ж адмаўляць, калі ветліва просіць? Тады я вельми ветливо тебе прошу. Коли ласка, Яночка, самая лепшая моя сябровочка, дай мне погулять на компьютере некалькі хвілінак. Так, просіш ты сапраўды вельмі ветліва, нават кранальна. Але не аддам. Чаму? А таму, што мы з табой учора дамовіліся, і я цябе папярэджвала, што лепш гуляць па чарзе, але кожны вечар. Але учора мне не хацелася гульню спыняць. А мне таксама гуляць хацелася, але я пратрымалася учора, а сёння камп'ютар мой, а твоя чарга трымацца. Але я больш трымацца не магу. Янка, апошні раз ветліва прашу. Дай пагуляць, калі ласка. Не дам. Ну, тады я за сябе не ручаюся. Адыдзіся ад камп'ютара, калі ласка, каму кажу. Не адыдуся. Тады прабач. Топа, ты что звар'яцеў? Біцца со мной будешь? Не, биться не буду, я же выхованный. Я тебя ветливо просил. Я штурхнул ветливо. Ай, да я с тобой ніколі гулять не буду. Зараз компьютер мой. О, Даник, привітання. Добрый вечер, Топа. Привітання, сябры. А што у вас адбылося? Мне здалося, быццам я чуў голас Яны, і я наплакала. Ну, крыху, можа, і поплакала, але нічога сур'ёзнага не адбылося. Ну так, непаразуменне. Ну-ка, раскажи падрабязней, што за непаразуменне? Ой, Даник, лепш ты адкажы мне. Калі цябе аб чымсьці ветліва просяць, ты просьбу выконваеш? Ну, вядома, выконваю. Што і патрабавалася даказаць. Але не любую. Як гэта? Дзетак жа заўсёды вучаць быць выхаванымі. Гэта значыць, нельга адмаўляць, калі ветліва аб чымсьці папросяць. А калі цябе папросяць узяць нешта чужое, альбо пайсці туды, куды ісці нельга,
альбо ўвогуле стукнуць каго-небудзь. Ветлівасць – гэта безумоўна важная рэч, але не галоўная. Не галоўнае? А я думаў, калі просіш ветліва, усе павінны твае просьбы выконваць. Вось таму ў нас з Янкай і выйшла непаразуменне. Непаразуменне? Ну так, я ветліва папрасіў яе даць мне пагуляць на камп'ютары, а яна адмовіла. Ну, тады я яе ветліва адштурхнуў. А чаму яна на камп'ютары гуляла, а ты прасіў? Ну, таму што мы так з ёй дамаўляліся. Я учора гуляў, а сёння яе чарга. Шчыра кажучы, Топа, ты зрабіў вельмі дрэнны ўчынак. Адштурхнуў дзяўчынку, сяброўку. Ну, Топа, я ад цябе такога не чакаў. Ды я і сам ад сябе такога не чакаў. Гэта камп'ютарная гульня мяне так прыцягнула, што я на ўсе правілы забыўся. Ой, Данік, а што рабіць цяпер? Як што? Выпраўляць становішча? Ну, не, Яна мне ніколі не даруе. А вось тут ты, Топачка, памыляешся. Яна добрая дзяўчынка і сяброўка і даруе свайму сябру. Ой, Данік, я вось што прыдумаў. Я зараз пайду да Яны прасіць прабачэнне. І за камп'ютар, і за штуршок. А што ты ёй скажаш? Ну, па-першае, што больш ніколі не буду так сябе паводзіць. Гэта правільна. А па-другое, што я гатовы прыняць любое пакаранне і саступлю Яне камп'ютар на тыдзень. Не, на цэлы месяц. Ой, гэта будзе справядліва. Гэта ты таксама добра прыдумаў. І яшчэ запомні, што нават самыя ветлівыя просьбы не заўсёды трэба выконваць. Каб пазбегнуць непаразуменняў. Всё, Данік, я пабягу з Янкай мірыцца, а ты пакуль дзеткам мульцік уключай. Добра, удачы цябе, Топа. А для вас, сябры, мультфільм. Ну што, памірыліся? Так, памірыліся. Топа зразумеў свае памылкі, і я яму даравала. І ў камп'ютар мы, як дамовіліся, будзем гуляць па чарзе. Толькі ўжо сапраўды па чарзе. Так. Вось і цудоўна. Ну, а зараз час развітвацца. Табе трэба бегчы дадому, Данік, так? Так. А нашым сябрам-гледачам тварыкі мыць, зубкі чысціць. І класціся спаць. Добрай усім ночы і цікавых салодкіх сноў. Дабраныч! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,
баю-бай, разом з нами засыпай.